День добрый, шановное панство. Вёска Бердаўка. А знаходится эта вёска Бердаўка у Лідскім районе Гродзенской области. Былое Великое княство Литовское, а сегодня Республика Беларусь. Ну, я вам хочу сказать, пожалуйста, панство, что у нас на Беларуси Бердаўка вёска ёсць яшчэ у Новоградскім районе, а ў Прикарпатті ёсць гора з назвой Берда, а в Азовское море упадае речка Берда. А ёсць яшчэ, пажана панства, гарады Бердянск, Бердзічаў, Берд і наогул з корнем Берд ёсць 7 гарадоў, 6 вёсак, 2 горы, 2 раки и 1 морская коса. Ну а что означает корень Берд, что стоит у основе этих географических назов, я вам не скажу. Правильно здогадались, сам не ведаю. Ну, але тое-сёе про историю этой вёсочки, пожалуйста, панство, мне вядома. Так что наперед. Со мной. Я люблю вино, а кто любит господаря, я господыню, а кто любит борщ, я люблю капусту, а кто любит не худую, я люблю толстую. Геаграфічныя назовы, паважанае панства, гэта такія своеасаблівыя помнікі гісторыі, якія захоўваюцца стагоддзямі і нават тысячагоддзямі. Вось што. І патлумачыць, канешне, бывае вельмі складана. Хотя паспрабаваць, конечно, можна. Вось мясцовыя краязнаўцы кажуць, што датычыцца гэтай беларускай, нашай вось гэтай Бердаўкі. Адкуль назова пайшла, то, кажуць, яна магла пайсці ад бярозавага гаю. Вось, а магла пайсці ад слова берды. Берды гэта вось такое прыстасаванне ў ткацкім станку. І чалавек, які берды гэтай вырабляў, зваўся берднікам. Магчыма, тут і жылі гэтыя берднікі. А яшчэ ёсць такое татарскае імя Берды. Ну, татар калісьці, яшчэ князь Вітаўт наш запрасіў да нас на Беларусь шмат і рассяліў іх вось менавіта ў гэтых мясцінах у большасці, гэта на Лідчыне і Іўеўшчыне. Ну і калісьці нават аднаго татарна Керды-Берды Жыгімон стары наш вялікі князь, а за хорошую службу узнагародзіў сукном са свайго скарбу. Вось адкуль, кажуць, мясцовыя краязнаўцы магла ўзяцца назова вось гэтай беларускай вёсачкі Бердаўка. Вось гэтая вёсачка Бердаўка упершыню згадваецца ў прывілеях гаспадара Вялікае княства Літоўска Жыгімонта Старога. 28 траўня 1527 года Жыгімонт Стары падпісвае 2 прывілеі сынам лідскага старасты і маршалка дворнага Юрія Ільініча. Гэта Станіславу, Яну і Шчаснаму на любоўны брацкі падзел бацькоўскіх уладанняў на 3 долі. Ну, хлопцы падзялілі бацькоўскія ўладанні на 3 долі, і сярод гэтых уладанняў згадваецца і вёсачка гэтая Бердаўка. І вось, паважанае панства, дзень падпісання гэтага прывілею 28 траўня 1527 года і стаў днём нараджэння Бердаўкі. Ну, а крышачку пазней, у тым жа 16 стагоддзі, гэтая вёсачка Бердаўка становіцца радавым гняздом шляхцічаў бердаўскіх. Вось. Ну,
Як гэтыя бердаўскія сюды патрапілі, з якога народу, конечно, ніхто не ведае. Ну, а прозвішча сваё бердаўскія, вядома, што яны атрымалі менавіта ад гэтай вёсачкі Бердаўка. Ну і вядома тое, што бердаўскія яны адносіліся да гербу Мандроскі. А яшчэ вядома, што ў 1550 годзе Станіслаў Бердаўскі быў, значыцца, харуджы Лідскага павета. Гэта, значыцца, кіраваў усёй шляхтай Лідскага павета. Ну і Бердаўскі, вось Бердаўка, належала недзе да сярэдзіны 17 стагоддзя. Ну, а пасля шляхцічаў бердаўскіх пад канец 17 стагоддзя тут ужо уладарыў Ян Масевіч. Ну, але недоўга вось гэты бердаўскі маёнтак яму належаў. У 1700 годзе тут ужо былі гаспадары новыя, гэта крэчаты. Пасля іх бердаўскі маёнтак належаў у Мястоўскім, Жабіным, Нарбутам. Ну, гаспадару тут было вельмі шмат, але вось што пры іх тут адбывалася, нашы гісторыкі пакуль, на жаль, не ведаюць. Сённяшняя вёска Бердаўка дзеліцца на дзве часткі. Значыцца, на левабярэжную Бердаўку і правабярэжную. А дзеліць Бердаўку на две часткі вось гэтая рэчулка пад назвою Вядроўка. Вось гэтая рэчулка Вядроўка, она пачынаецца каля вёскі Воўкаўцы, а у вёсцы Лугавая яна ўпадае ў Гаўню, а там у Нёман і нясе свае воды аж у Балтыйскае мора. Ну, даўжыня гэтай рэчачкі невялікая, усяго толькі 10 кіламетраў. Зорка босая ішла па зямлі. Я хацеў купіць чаравічкі, толькі як згаварыцца калі. У яе незямныя прывычкі. Зорка босая ішла па расе, і сляды яе не астывалі, і вятры слугавалі красе. Халады ад яе адставалі. Вось гэта левабярэжная Бердаўка, пашана панства, яна пачала забудоўвацца толькі ў 70-х гадах мінулага стагоддзя. А да 1939 года тут знаходзіўся фальварак Філіпкі. Гэта была ўласнасць шляхтычаў Лясковічаў. Дык вось у 1863 годзе пачалося паўстанне за вызваленне краю і за лепшую долю. І наперадзе паўстання тады ішоў герой 19 стагоддзя беларус Кастусь Каліноўскі. Ён заклікаў змагацца за незалежную Беларусь. І лепшыя сыны айчыны тады пайшлі змагацца за вызваленне краю. І падтрымаў Кастуся Каліноўскага і стаў пад яго сцягі і Альберт Лясковіч, за што пасля паразы паўстання і быў расстраляны ў Вільні на плошчы карнікамі. Падчас паўстання Кастуся Каліноўскага вось гэтая правабярэжная Бердаўка, старажытная, гэты маёнтак Бердаўка, а тады быў уласнасцю шляхтыча Вінцэнта Захватовіча. І вось Вінцэнт Захватовіч, які Альберт Лясковіч, падтрымаў Кастуся Каліноўскага і змагаўся за вызваленне свайго краю, за што пасля паўстання быў арыштаваны і разам з жонкаю, разам з дзецьмі быў адпраўлены ў глыб Расіі, у Варонежскую губернію, а ягоны маёнтак Бердаўка быў тады канфіскаваны ў расійскую казну. Пасля паўстання Кастуся Каліноўскага у нас на Беларусі пачалася моцная русіфікацыя. Пачаліся ўскрозь будавацца тады праваслаўныя рускія цэрквы, адкрывацца ўскрозь рускія школы. А вось гэтыя маёнткі, адабраныя ў паўстанцаў, пачалі тады раздаваць рускім памешчыкам. І вось гэты маёнтак Бердаўка рускім царом Александром II быў пажалаваны Александру Станіславічу Дамбавецкаму. Гістарычная даведка. Дамбавецкі Александр Станіславович нарадзіўся каля 1840 года. Грамадскі дзеяч. Скончыў Кіеўскі універсітэт. З 1870 года ганаровы суддзя Лідскага павета. З 1872 года магілёўскі губернатар.
З 1893 года сенатар. Ініцыятар выдання і рэдактар калектыўнай працы, спробы апісання Магілёўскай губерніі ў гістарычных, фізіка-геаграфічных, этнаграфічных, прамысловых, лясных і вучэбна-медыцынскіх адносінах, дзе побач з апісаннямі побыту, абрадаў, народнай творчасці краю змешчаны матэрыялы па археалогіі і пра помнікі старажытнасці. Ініцыятар адкрыцця гістарычна-этнаграфічнага музея ў Магілёве ў 1879 годзе. Арганізоўваў археалагічныя экспедыцыі па Магілёўшчыне, выстаўкі археалагічных знаходак у Магілёве і Вільні, садзейнічаў выданню дзённіка курганных раскопак Фурсава і Чалоўскага, дапамагаў у правядзенні археалагічных даследаванняў. Пра дзіцячыя гады Александра Дамбавецка амаль анічога не вядома. Ну, вядома толькі, што ён з дваран, але пры гэтым ні ў яго самога, ні ў ягоных бацькоў ніякага маёнтка не было. І вось гісторыкі сцвярджаюць, што Александр Дамбавецкі атрымаў вось гэты маёнтак Бердаўка. Значыць, вельмі удала ажаніўся з дачкой генерал-майора, з Марыяй Грын, і лоўка прасоўваўся па службовай лесвіцы, дзякуючы таму, што быў пазашлюбным сынам рускага цара Александра II. У 1872 годзе, калі Александру Дамбавецкаму было ўсяго толькі 32 гады, яго назначаюць губернатарам Магілёва. Александр Дамбавецкі, прыехаў сюды на Беларусь, вельмі ёй захапіўся гэтай Беларусю, які шмат хто з тых, хто прыязджае да нас. І ён ва ўсіх энцыклапедыях пішацца як беларускі краязнаўца. Александр Дамбавецкі у нас на Беларусі займаўся і краязнаўствам, і археалогіяй, і у Москве на ўсерасійскай выставе за этнаграфічныя рэчы з Магілёўшчыны ён быў узнагароджаны залатым медалём. У Магілёве Александр Дамбавецкі стварыў музей краязнаўчы, і той музей у Магілёве па сённяшні дзень лічыцца адным з лепшых музеяў Беларусі. Як толькі Александр Дамбавецкі атрымаў сабе гэты маёнтак Бердаўка, ён адразу распачаў будаўніцтва сабе новага палаца. Пачалі вось гэты палац будаваць пад канец 1860-х гадоў. Ну і спачатку, чым будаваць палац, Дамбавецкі вось тут недалёка ў вёсцы Харужаўцы збудаваў цагельню. І вось цэглы з Харужаўкі і будавалі гэты палац. На кожнай цагліне стаяў фірмовы знак літара Б, гэта значыцца Бердаўка. Ну і будаўніцтва вось гэтага палаца скончылася ў 1870-х гадах. І гэты палац у Бердаўцы лічыцца адным з лепшых палацаў на Літчыне. Унізе пад палацам тут знаходзяцца скляпенні. Вось, і мусіць, што гэтыя скляпенні былі тут, прызначаліся для захоўвання віна. А яшчэ адсюль ідуць падземныя хады. Ну, на сённяшні дзень у палацы Дамбавецка знаходзіцца мясцовы сельскі клуб і бібліятэка. Не проста сельскі клуб, а культурна-дасугавы цэнтр. Вакол палаца Александром Дамбавецкім быў разбіты шыкоўны парк. Ён дзяліўся на две часткі: партэрны перад палацам і пейзажны, які ішоў да возера. Ну і тут у парку расло больш за 30 відаў розных дрэў і кустоўя.
Вось гэты маёнтак Александра Дамбавецка, ён ахопліваў больш за 1000 дзесяцін зямлі. У яго тут працавала 204 работнікі. Но тут займаліся розным. Тут вырошчвалі і збожжа, а тут вырошчвалі і каноплі, і лён. Дарэчы, іх адпраўлялі вось па Нёману Кёнігсберг на патрэбу марскога балтыйскага флоту. Ну, адным словам, што гаспадарка тут была у яго вельмі моцная. Дай Бог такую кожнаму. Гаспадарчых будынкаў з часоў Александра Дамбавецка тут захавалася, канечне, мала. Захаваўся вось дом, дзе была прыслуга, тут і па сённяшні дзень у гэтым доме жывуць людзі, і захавалася стайня Александра Дамбавецка. Дарэчы, на стайні зверху захавалася яшчэ манаграма яго, дзве скрыжаваныя літары А і Д, Александр Дамбавецкі. Ну, а тут вось, дарэчы, у парку каля палаца было шмат розных будынкаў. Тут яшчэ стаялі будынкі часоў яшчэ да Дамбавецкага, яшчэ тых гаспадароў, якія былі перад ім. Тут стаяў сядзібны дом, шыкоўны з калонамі. Ну і яго знеслі, уявіце сабе, у гэтым стагоддзі, зусім нядаўна, прыехала кіраўніцтва з Лідскага раёна. Ну і сказала, дык што будзем рабіць? Рамантаваць ці лепш знесці? Ну, канешне, лепш знесці. І вось уявіце сабе, што тут у 21-м ужо стагоддзі зносілі драўляныя будынкі яшчэ пачатку 19-го стагоддзя, а можа яшчэ і старэйшыя. У 1913 годзе Александр Дамбавецкі, відаць, у прадчуванні вайны, распачынае прадаваць вось свой гэты маёнтак Бердаўка. Ну, а праз годы сапраўды пачалася Першая сусветная вайна ў 1914 годзе. Ну, а за ёю рэвалюцыя, там грамадзянская вайна, а там бальшавіцка-польская вайна. Ну, а пасля Рыжскай дамовы 1921 года вось эта тэрыторыя заходняй Беларусі адышла да Польшчы. Ну і Дамбавецкі тут ужо не з'явіліся, вядома, і таму маёнтак Бердаўка стаў уласнасцю польскай дзяржавы. Ну і вось гэтыя землі заходняй Беларусі польскі ўрад пачаў засяляць этнічнымі палякамі. Іх тут называлі асаднікі. І вось тут у маёнтку Бердаўка пасялілася аж 16 сем'яў польскіх асаднікаў. Яны ўсе займалі кіруючыя месцы, вядома, ну і пазбаўляліся ад падаткаў. І вось тут у Бердаўцы яшчэ па сённяшні дзень захавалася некалькі дамоў вось польскіх асаднікаў. За польскім часам у 1920-х годах тут была збудавана польская школа і касцёл. Касцёл быў драўляны, вельмі прыгожы, у стылі мадэрн. Ну, але за савецкім часам той драўляны касцёл разабралі. Ну, а вось гэты новы касцёл тут у Бердаўцы з'явіўся ў 2006 годзе. To see, to hear.
У 1934 годзе палякі тут у Бердаўцы заснавалі племянны конезавод. І сюды ў Бердаўку яны прывезлі племянных жарабцоў ангельскіх і шведскіх крывей. І тут будуюць вось 3 стайні для коней пад чырвоным шыферам, а яшчэ тут будуюць вось дамы для абслугі гэтага племяннога конезавода. Ну а вось гэты дом, напрыклад, ён быў збудаваны для дырэктара гэтага завода, конезавода. Ну і будынак гэты цудоўна захаваўся, і ў ім сёння знаходзіцца мясцовая амбулаторыя. Першая верасня 1939 года пачалася другая сусветная вайна, і 19 верасня сюды ўвайшла чырвоная армія. Ну і тады ж вось польскіх усіх асаднікаў арыштавалі і разам з сем'ямі адправілі ў Воркуту бальшавікі. Ну, быў арганізаваны калгас у Бердаўцы, але конезавод вось гэты працаваў, як і пры паляках. Ну, а ўжо ў чэрвені 1941 года сюды ўвайшлі ўжо немцы. Ну і пры немцах конезавод таксама гэты працаваў. І пры немцах сюды яшчэ былі завезеныя бельгійскія вось жарабцы з абрызанымі хвастамі. Пасля вайны тут на гэтым конезаводзе, нягледзячы на вайну, яшчэ засталося шмат вось племянных жарабцоў. І конезавод дзейнічаў яшчэ і за саветамі тут у Бердаўцы. Але тут на тэрыторыі заходняй Беларусі тады бальшавікі шукалі вось скрозь ворагаў народа. Шмат каго арыштоўвалі. Дырэктара завода гэтага коня мяняліся штогод. Спецыялісты пачалі разбягацца хто куды. Людзі знікалі бесследна. Ну і было вырашана завод гэты зачыніць. І палову племянных жарабцоў адправілі на бойню, а іншых параспрадзялялі па калгасах. Ну і сёння аб тым легендарным конезаводзе нагадваюць вось толькі стайні. У вёсцы Бердаўка ёсць вельмі цікавы гісторыка-краязнаўчы музей. Ну, але вось больш падрабязна пра гэты музей нам распавядзе яго стваральнік, дырэктар мясцовай школы Крупа Анатоль Леонидович. Будь ласка. Бердаўскі гісторыка-краязнаўчы народны музей пачаў дзейнічаць з 1989 года. Музей складаецца з 6 экспазіцыйных залаў, у якіх налічваецца 2900 экспанатаў асноўнага і дапаможнага фонду, многія з якіх уяўляюць гістарычную, культурную і прыродную каштоўнасць. Штогод музей наведвае звыш 1000 чалавек. У нас бываюць госці не толькі з Лідскага раёна і школы Лідчыны, а таксама з далёкага і блізкага замежжа. Пабывалі госці са Злучаных Штатаў Амерыкі, Германіі, Францыі, Балгарыі, Польшы, Расіі, Літвы. Экскурсаводамі нашага музея з'яўляюцца вучні нашай школы. Яны вельмі цікава і змястоўна праводзяць экскурсіі па залах музея, знаёмяць наведвальнікаў з цікавай і змястоўнай гісторыяй нашай бацькаўшчыны.
Ну ось така, поважане панство, історія. Поспіхів вам, всього самого найлепшого і до зустрічі праз тиждень. Може, надвор'я вже лепше буде. Усьо ж таки весна на календарі. До побачення!